У 1913 годзе княгиня Ірына Паскевіч фінансавала будаўніцтва военного шпіталя і земской больницы, будынкі якіх захаваліся до наших дзён. У гады Першай сусветнай вайны княгиня актыўна удзельнічала ў размяшчэнні на Гомельшчыне военных лазарэтаў. Зараз у гэтых будынках функцыянуюць карпусы Гомельской гарадской больницы хуткай медицинской дапамоги. Княгини в нашем городе были созданы многие благотворительные учреждения, в состав которых входили и учреждения образования, начального ступени образования, приходские школы до гимназии, это медицинские учреждения, ключевые, знаковые, основополагающие, будто земская больница или родильный дом, и специализированные, такие как уникальная глазная лечебница. На тэрыторыі Петрапаўлаўскага сабора усталяваны бюст княгіні Ірыны Паскевіч і мемарыяльная дошка ў яе гонар. Вуліцы Першамайская вернута ранейшая назва Ірынінская, а на самой вуліцы знаходзіцца помнік княгіні.